Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з маім гостцем, палітычным аглядальнікам, аналітыкам інфармацыйнага агентства «Позірк» Александром Класкоўскім. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Спадар Александр, ну, безумоўна, что тут для нас, для нашай беларускай бурбалкі, а можа і не толькі, але вся увага прыцягнутая, ну, скажем так, значная колькасць нашай увагі прыцягнута да таго, што адбываецца ў Киеве падчас візіта Тихановскай ва Украіну, яе сустрэчы і гэтак далей. Я б хацеў пачаць нашу размову, задаваць вам пытанні з такой даволі гумарыстычнай сітуацыі. Открываючы форум, Владимир Зеленскі звяртаўся да прысутных і падзякаваў за тое, што далучыліся да гэтай падзеі, і асабліва звярнуў увагу на Святлану Тихановскую, так кажучы, што ну тут Лукашенко днямі заявіў, што не супраць, каб сустрэліся прэзідэнты Украіны і Беларусі. Ну вось так склалася, што сустрэча адбылася, але прыехала Святлана Тихановская. Такім чынам не змог не шоўкнуць Лукашенку яшчэ раз па носе, як вы гэта любіце казаць, карыстаюся ўжо вашымі такімі вобразамі. Але як вы да гэта ўсё ўспрымаеце і якога адказу чакаеце з Мінску на гэтую чарговую кпіну ў свой адрес з боку Зеленскага на адрес Лукашэнкі? Ну, Лукашенку гэта, канечне, чапляе. Ён вось, калі гэтыя манеўры ядравыя разам з Пуціным праводзіў, ён гэтую тэму закрануў. Увогуле ён даволі стрымана выказваўся, там прапаноўваў Зеленскаму акурат сустрэцца і гэтак далей, але ў яго там такі пасаж прагучаў, што, маўляў, вось яны хочуць мяне раззлаваць, я сваімі словамі пераказваю. Там з беглых, як ён кажа, у Кіеў запрашаюць і такім чынам хочуць мяне шантажаваць. І ён хацеў падкрэсліць, што раўнадушны, але, ведаеце, гэта як у тым старым савецкім фільме, што я гналася за вами 3 дні, каб сказаць, наколькі вы для мяне не маеце значэння. Так і Лукашенко, калі б яго гэта не чапляла, ён бы пра гэта не выказаўся. Але вось тут яшчэ які момант. Глядзіце, ну, натуральна, што прадстаўнікі каманды Тихановскай усяляк піяраць гэты візіт, і сапраўды гэта значная падзея ўпершыню, але я не хацеў бы тут паўтараць вось гэтыя рэфрэны, што гэта прарыў, гэта новы этап у адносінах паміж дымсіламі і Кіевам. Усё гэта мае месца, але я б не перавялічваў пакуль што. Вось у мяне такое складваецца ўражанне, што ўсё ж такі, прабачце за такі выраз, Кіеў трошкі інструментальна выкарыстоўвае Тихановскую і яе каманду. Першая задача гэта вось патроліць Лукашенку, яго неяк прынізіць можа, збіць з яго пыху, але гэта можа быць, вось і некаторыя украінскія аналітыкі так мяркуюць, што проста падвышэнне ставак перад нейкімі магчымымі перамовамі. А перамовы могуць быць нечаканыя абсалютна. Я нагадаю, што украінскі МЗС, як і літоўцы, дарэчы, прызналіся, што Вашынгтон разаслаў вось гэтую паперу у 3 сталіцы, яшчэ і ў Варшаву таксама, ціснуць, калі казаць коратка, у пытанні беларускага калію, транзіту беларускага калію. Так што тут усялякія могуць быць павароты сюжэту нечаканыя ў гэтым плане. Дык вось Кіеў, так, мне здаецца, што ён цяпер вядзе такую найперш псіхалагічную атаку на Лукашенку, і я памятаю, што Зеленскі сустрэўся першы раз у Вільні з Тихановскай, там сама сустрэча хвілін 20, не надта вялікая, але ён скарыстаў вось гэты прыезд у Кіеў, каб зрабіць такую абразлівую для Лукашэнкі заяву, ну, праўдзівую, канешне, пра тое, што шпіц Лукашэнкі мае болей правоў у Беларусі, чым беларускі народ. Дык вось, пакуль што я паглядзеў інфармацыю самую свежую пра сённяшнюю сустрэчу Тихановскай, прабачце, і Зеленскага. І я так разумею, што яна ўсё ж такі была такой
кароткай, таму што украінскія медыі паведамляюць, што гэта адбылося недзе там у кулуарах форуму гарадоў і рэгіёнаў, які сёння праходзіць ва ўкраіне. Ну калі гэта ў перапынку нейкага форуму, то наўрад ці гэта доўгая сустрэча і нейкая глыбокая гутарка. І самае галоўнае, вось, каб меркаваць пра тое, што Кіеў сістэмна мяняе сваю палітыку на беларускім трэку, трэба дачакацца нейкіх такіх не проста дэкларацый, хаця гэта таксама важна ў сённяшняй сітуацыі, напрыклад, тое, што ўсё болей выразна, і Зеленскі, вось і учора, калі Ціхановская з міністрам замежных спраў Сібігам сустракалася, вось гэты рэфрэн гучыць з вуст украінскіх спікераў пра тое, што трэба адрозніваць беларускі народ і рэжым Лукашэнкі. Рэжым агрэсіўны, рэжым дапамагае Пуціну, а беларусы, значная частка беларусаў супраць гэтай войны, і Зеленскі сёння таксама з трыбуны гэтага форуму падзякаваў за падтрымку Украіны з боку беларускіх дэмакратычных сілаў. Так што і гэтая рыторыка, яна важная, але я завяршаю сваю думку тым, што трэба дачакацца, калі Кіеў прыме нейкія важныя рашэнні. Я ведаю, што былі экспертныя сустрэчы і нейкі пакет прапаноў наконт таго, напрыклад, каб нейкі болей быў важкі і грунтоўны статус беларускіх добраахвотнікаў, да і цывільных беларусаў, якія ва ўкраіне, таму што многія там вісяць паміж небам і зямлёй. Натуральна, што калі пачалася вайна, то такое чорна-белае было стаўленне, што Беларусь таксама прапусціла войскі, адтуль ляцяць ракеты, то бок беларусы прадстаўнікі краіны суагрэсара. І таму пэўны момант дыскрымінацыі ён застаецца і дасюль, скажу так. Там і банкаўскія рахункі заблакаваныя, і з дазволамі на жыхарства цяжка, і пашпарты ўжо пратэрмінаваныя ў многіх. Вось, калі гэта не так цяжка, гэта фармальныя бюракратычныя рэчы, тут патрэбна палітычная воля. І вось калі гэта прадэманструе Кіеў, калі там нейкія ўказы на гэты конт, напрыклад, падпіша Зеленскі, вось тады можна будзе, на мой погляд, з поўным правам казаць, што так, гэтыя дачыненні выйшлі на новы этап. Ну сапраўды, ну па-першае, хацеў бы удакладніць, сапраўды вось гаспадар Александр мае рацыю, па-за межамі гэтых таких сустрэч, удзелаў, мерапрыемстваў, ну скажем так, на высокім узроўні адначасова праходзілі і экспертныя розныя дыскусіі, сустрэчы і абмеркаванні. Я ведаю, што пад патранатам фонда Адэнаўра і украінскай прызмы была сустрэча экспертаў, якую мадэравалі с аднаго боку Евген Магда, з другого боку Роза Турарбекова. І так склалася, што заўтра і Роза Турарбекова і Евген Магда будуць удзельнікамі эфіра Еўрарады, так што мы на гэтую тэму увагу звернем. Але вось тут я трошечку вярнуся да слов вами сказанымі, то бок будем назіраць. Безумоўна, усе разумелі, апроч там самых, можа быть, вялікіх аптымістаў, усе разумелі, што гэты візіт, ну, хутчэй за ўсё, носіць такі палітычна-сімвалічны характар. У той же час зараз мы будем глядзець, і ну і в прынцыпе гэта нормально. Колькі гадоў так как бы хадзілі адзін на аднаго, паглядалі, але сустрэчы не ладзілася з розных нагодаў. Я маю на увазе вось Ціхановская і Зеленскі. Зараз яна нарэшце адбылася, і сходу, що там ужо узаемаразуменне, сумесныя там праекты, мемарандумы і ўсё астатняе, ну чакаць не даводзілася прарыву такога, але зараз чакаем альбо працягу і пашырэння, альбо гэта сапраўды была выкарыстана гэтая ўся сітуацыя, і Святлана Ціхановская у тым ліку, і вся каманда, якая з ёй прыехала, толькі для того, каб Зеленскі, ну как бы сыграў гэтай картай на сваю карысць, штосьці там плануючы, муцячы з Лукашэнкам, так? Ну так, я вось ужо сказаў, што нейкі такі момант інструменталізацыі, ён падкрэсліваецца, ён гучыць у рыторыцы украінскага боку. Хаця, канешне, у кожным разе прагрэс вялікі, таму што, вось як вы згадалі, 4 гады такіх шчыльных кантактаў не было, нават болей пазбягаў украінскі бок гэтых кантактаў, было відавочна. Ну там пару разоў Ціхановскай, Зеленскі недзе ў кулуарах міжнародных тусовак, так бы мовіць, паціснуў руку,
памылку і не болей. І людзі з атачэння Зеленска таксама казалі, што, ну, маўляў, у духу такім выказваліся некаторыя спікеры, што колькі у Ціхановскай дывізіі, так бы мовіць. Хаця гэта былі не зусім справядлівыя такія папрокі, таму што, ну, канешне, Ціхановская не можа там 100 абрамсаў ці ракеты Тамагаўк закупіць для Украіны, але і нейкія там джипы і беспілотнікі, наколькі я ведаю, закупляліся, і іншая валантэрская дапамога аказвалася. Ну і нарэшце полк Каліноўскага, вось учора і сёння гучала гэтая лічба, каля 90 чалавек загінула беларускіх добраахвотнікаў. Так што казаць, што беларускія дэмакратычныя сілы ў баку ад гэтай святой справы барацьбы супраць імперыі тут не выпадае. І можа тут, дарэчы, адбілася і тое, што Ярмак сышоў, цяпер ён увогуле там карупцыйны вялікі скандал, ён адзін з фігурантаў гэтага скандалу. Казалі людзі, якія ведаюць сітуацыю, кухню, так бы мовіць, гэту на Банкавай, што Ярмак быў скептыкам у пытанні развіцця адносін з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Можа, Кірыл Буданаў, вось новы кіраўнік офіса, неяк гэты падыход змяніў. Але і час змяніўся. Я думаю, што украінцы проста адчулі сваю моц. Яны ўжо лупяць гэтымі дронамі і па Урале, і па Маскве, як мы бачым. Ну, а Беларусі, тут любы пункт Беларусі вельмі лёгка дастаць, і таму усе ж звярнулі ўвагу, калі Зеленскі хоць і троліць Лукашенко, ну, але нейкі мінімум карэктнасці ці дыпламатыі яшчэ датрымлівае, то вось гэты Роберт Мадзяр Броўдзі, кіраўнік сілаў беспілотных сістэм, ён увогуле не выбірае выразаў, і мы ж ведаем, як ён назваў Лукашенку, намякаючы на лёс румынскага дыктатара камуністычных часоў. Так што я думаю, што гэта дзейнічае, таму што Лукашенко прыціх, ён вельмі такі, хоць да раны яго прыкладай, давайце сустрэнемся, давайце пра перспектыву пагутарым. Але, магчыма, не толькі страх яго стрымлівае, але і надзея, што амерыканцы сапраўды праціснуць вось гэты варыянт з транзітам калію. У свой час я нагадаю, што гэты маршрут быў ужо скарыстаны, і нейкі час беларускі калій ішоў менавіта праз порт Нікалаеў і паўднёвы, ці паўднёвае, два такія порты ёсць ва ўкраіне. І цяпер вось глядзіце, я трошки пераскокваю, але таксама тэма актуальная, бо акурат я чытаў, што учора ці сёння літоўскі міністр Будрыс ужо на тэлебачанні пацвердзіў, што ціснуць амерыканцы ўсё ж такі пытанні калійнага транзіту. Канешне, не хочацца літоўцам тут саступаць, яны прынцыповыя, яны зацятыя ў гэтым пытанні. І яны ківаюць, што, маўляў, гэта ж на ўзроўні еўразвязу, на ўзроўні Брусэлю абмежавальныя меры прымаліся. І таму, пакуль яны дзейнічаюць да лютага наступнага года, мы тут нічога зрабіць не можам. Ну, а ў выпадку Кіева, Кіев уже у еўразвяз, Украіна ў еўразвяз не ўваходзіць, і таму тэарэтычна прасцей вырашыць гэтае пытанне. На сённяшні дзень, канешне, гэта выглядае фантастычна, але ж калі ўявіць сабе, што нейкае замірэнне адбываецца ва ўкраіне, а ёсць такія прагнозы, што да канца года яно можа адбыцца, таму што мы бачым, што Пуцін забуксаваў увогуле, і там нават гэтыя мясныя штурмы не дапамагаюць, бо украінцы дронамі нішчаць усю гэту жывую сілу. Таму у нейкай перспектыве такі варыянт магчымы. Так што мы тут бачым вельмі такую складаную мазаіку і такую шматузроўневую, шматслойную гульню на шэрагу азімутаў, як з боку Кіева, так з боку Мінска, так і з боку Вашынгтона. Ну так, я таксама, можа, трошку пераскачу, уже калі тут сам візіт і яго ўспрыняццё абмяркоўваем, я бачу, што нават у дэмакратычных сілах наших беларускіх гэты візіт нейкі там чарговы новы дадатковы падзел
зрабіў, что ўжо пачалі там нават былі напярэдадні гэтай поездки, там збіралі подпісы, яна не павінна ехаць адна, яна не можа прадстаўляць усю там дэмакратычную там і ўвогуле беларускую супольнасць, давайте туды адправім яшчэ кого-нибудь разам з ёй, подпішыце, хто хацеў бы паехаць туды. То бок вот пра што гэта сведчыць і у якую как бы у якім выглядзе прадстаўляе дэмакратычную супольнасць? Ну, я думаю, гэта праявы з боку таких маргінальных, хай не крыўдзяцца, персонажаў, таму што... Направду не трэба крыўдзіцца. Потому что, ну, уявите себе, до Зеленска приезжая 20 человек и базар вокзал такий. Зараз он буде всіх слухати, у його дах поїде. У його і так вище за голову усіляких проблем. А тут хто в лес, хто по дрови. До речі, ось відсутність раней контактів, один з таких аргументів українського боку був, що ми ж не ведаємо толком з ким говорити. Ви поміж собой разбярыцеся. І калі казаць коротко, то так, не мусіць быць офіс каманда Ціхановскай па-за крытыкай, але трэба разумець і меру адказнасці, таму што, па-першае, ніхто нікому не замінае, чаму вы не раскруціліся, як Ціхановская. Гэта па-першае. Па-другое, тое, што напрацавана, тое, што ёсць такі статус, тое, што прымаюць на яе на высокім узроўні, гэты напрацаваны капітал не трэба бяздарна растранжыраваць, таму што вось гэтыя ідэі, давайте там некую сходку сабярэм эмігранцкую, перавыберам новага лідара. Ну і што тады? У свой час, вось я памятаю, як Міленкевіч раскруціўся падчас выбараў 2006 года. Яго ў Брусэлі ведалі, ён быў, так бы мовіць, тварам, абліччам беларускай апазіцыі. І потым іншыя там партыйныя лідары, і рэўнасць палітычная заела, а давайте мы ротацыю зробім. Сёння Міленкевіч, заўтра там умоўна Лябедзька, паслязаўтра яшчэ хтось. Ну і што з гэтай ротацыяй? У выніку ніхто з іх не раскруціўся, і Міленкевіч таксама пакрысе ягоны рэйтынг, пра яго забыліся, і рэйтынг, натуральна, сышоў да нейкіх зусім малых велічыняў. Так і ў выпадку з Ціхановскай. Давайте параўнаем з расійскай апазіцыяй, якая паміж сабой грызецца там, і там поўны бедлам, адзін на аднаго вывальваюць кампрамат, і сапраўды Захад толкам не разумее, з кім там размаўляць. А тое, што ёсць вось Ціхановская, як прадстаўніца, прызнаная мноствам заходніх краін прадстаўніца, то гэта трэба датрымліваць, і трэба ўсё ж, крытыкуючы за тое ці за іншае, не ператвараць гэта ў такую безадказную сварку, таму што тое, што напрацавана, лёгка разваліць, але ці ўдасца нешта іншае стварыць, гэта вялікае пытанне, наўрад ці. Ну так, сапраўды, мы уже, можа быть, такая мэта і стаіць, як у выпадку з тым Міленкевічам, запушчаная там ці з уласных амбіцыяў, ці з падачы таварыша майора, каб па выніку прывесці да таго, што как бы і лідара, якога ведаюць, адштурхнули, адсунули ў бок, а прыйшлі тыя, каго не ведаюць, і яны нічога не здолелі зрабіць. Так і зараз можна, конечно, крычаць, зараз прыйдуць сапраўдныя лідары і пакажуць, як трэба, а не вот это вот ваше ўсё. Але па выніку атрымаем тое ж самае. Дарэчы, я хацеў бы звярнуцца да нашых слухачоў і гледачоў. Можа быть, вы бачылі абвестку, я сёння ўжо некалькі разоў казаў падчас нашых стрымаў, што сям'я Александра Міленкевіча звярнулася па дапамогу. Спадар Александр ўжо колькі месяцаў вымушаны лекавацца, і яму патрэбна пастаянная лекавы нагляд, пастаянная шпіталізацыя, а сям'е патрэбна падтрымка. Калі у вас ёсць такая магчымасць, то, калі ласка, падтрымайце нашага шаноўнага палітыка на шляху выздараўлення. Я хацеў бы вярнуцца да вось тэмы калія. Калі разумець, што
как бы Літва хутчэй за ўсё не пойдзе на гэта, наўрад ці і Польшча таксама на гэта пагодзіцца, хаця з аднаго боку можна было б, мне падаецца, хутчэй схіліць там тую ж Польшу да супрацоўніцтва праз транзіт калія, але ну санкцыі еўрапейскія, зразумела, але Украіна наколькі сёння рэальна такі маршрут і якія выгоды ён дае той же самай Украіне, для чаго ёй гэта? Ну, гэта ўсё вельмі складанае пытанне, перш за ўсё, таму што ідзе вайна. Глядзіце, што тычыцца Літвы, так, яны не хочуць страчваць твар, так бы мовіць, літоўскія палітыкі, таму што, у прынцыпе, вельмі кепскія дачыненні з рэжымам Лукашэнкі, тут ужо каса на камень, так бы мовіць, адступаць, гэта не камільфо. І ўсё ж такі, кладучы руку на сэрца, трэба вось што сказаць. Калі адсачыць, адкруціць час назад і паглядзець храналогію, дык Літва свае нацыянальныя санкцыі супраць беларускага калію увяла раней за еўразвяз. І гэта было яшчэ да пачатку шырокамаштабнай вайны супраць Украіны. Літоўцы тады якраз сказалі, што мы каардынуем, гарманізуем свой падыход з амерыканскім. А цяпер жа амерыканцы скасавалі свае санкцыі, таму і яны і ставяць пытанне, дык давайце гарманізаваць, так бы мовіць, у іншы бок. Таму тут ёсць такі момант, тады еўразвяз, тады Брусэль ішоў за Літвой, таму што Літва пракламавала вось гэтую жорсткую пазіцыю, што трэба заціснуць максімальна гэты рэжым і заліваць яго і гэтак далей. І многае сёння будзе залежыць ад таго, што будзе той самы міністр Будры сказаць у Брусэлі. Адна рэч, калі ён будзе казаць, што ніякіх саступак, іншая рэч скажа, што ну вось, абставіны змяніліся. Яшчэ, дарэчы, можа ўсплыць такі цікавы момант, пра гэта таксама некаторыя эксперты гаварылі, і нават, мне здаецца, амерыканскія прадстаўнікі гаварылі, што можа гэты калій з беларускага, як там у старым фільме, лёгкім движением руки брюки превращаются в элегантные шорты. Так і тут. Беларускі калій можа ператварыцца ў амерыканскі. Умоўна кажучы, нейкая амерыканская кампанія купляе яго ў Беларусь калія на тэрыторыі самой Беларусі і ўжо вывозіць пад амерыканскім брэндам, там у амерыканскіх нейкіх мяхах ці кантэйнерах. І тады ўжо нібыта санкцыі яго не датычацца. Так што можа быць і такі вось ход, які дапаможа ўсім выйсці з гэтай сітуацыі з захаваннем твару. І яшчэ, глядзіце, тут Лукашенко, ён магчыма, падкінуў гэтае пытанне таму школу, і пайшло вось гэта зварот, гэты ліст з дзярждэпартаменту. Дарэчы, я не выключаю, што яшчэ і з Латвіяй нейкія перамовы на гэты конт вядуцца, таму што у свой час Латвія і Літва канкуравалі за тое, каб перавальваць беларускі калій, бо гэта было выгадна, вялікія даходы давала, і Літва, дарэчы, сапраўды шмат страціла. І нейкі час беларускі калій часткова ішоў праз якраз латышскі порт Вентспілс. Таму я думаю, што ў гэтай гульні могуць стварыць вось амерыканцы з падачы Лукашэнкі такі момант канкурэнцыі паміж палякамі, літоўцамі, латышамі і украінцамі. То бок, хто першы міргне, так бы мовіць, той і выйграе, той атрымае даход. А гэта вельмі выгадна, і ў свой час, я ж кажу, Украіна, яна перавальвала з задавальненнем. Самі яны куплялі частку гэтага калію беларускага, а частка ішла, і вось гэта Укрзалізніца, украінская чыгунка, зарабляла някепскія грошы, і порт Мікалаева за перавалку таксама. І тут, канешне, з аднаго боку дараваць Лукашэнку ўсё тое, што ён зрабіў для Украіны кепскага, там не хочуць, але ну тут трэба улічваць цэлы шэраг чыннікаў. Я ж кажу, і магчымае замірэнне, калі ўжо оптыка погляду на многія праблемы. Вайна — это ўсё праз прыцэл аўтамата там глядзяць. А калі ўжо паўстане пытанне адраджэння, адбудовы,
притоку ресурсаў, то тут ужо можа быць іншая оптыка і у украінскае кіраўніцтва. Ну і плюс усё ж такі чыннік Вашынгтона, хоць Зеленскі і можа пасварыцца з Трампам і кінуць яму пальчатку, але ўсё ж такі Кіеў мусіць улічваць і дапамогу, якая працягваецца, хай сабе і за грошы еўрапейскія, але ўсё ж такі ад амерыканскай зброі многа залежыць. Ну і ўвогуле гэта ж ўсё ж такі самая моцная, ну, хотя пасля візіту ў Кітай уже стали сумнявацца, але во всякім разе гэта адна з дзвюх самых моцных краін свету, скажем так, болей карэктна, каб таварыша Сі не пакрыўдзіць. Ну что ж, будем чакаць, якія вынікі, які працяг будзе у гэтага візіта, ці будзе працяг, наколькі ён будзе грунтоўны і ці будуць вырашацца праблемы, тому что сапраўды, як слушна заўважыў спадар Александр, праблемаў у беларусаў ва ўкраіне дастаткова, ну як і у прынцыпе ва ўсім свеце, але тут мы маем і нават добраахвотнікаў, якіх ёсць праблемы з атрыманнем дакументаў легалізацыі. Я уже не кажу там про банкаўскія рахункі і все астатняе. Таму будем спадзявацца, што сапраўды Зеленскі пачуе, больш затое здолее как бы скіраваць палітычную энергію на тое, каб гэтыя пытанні пачалі нарэшце вырашацца. Давайте да іншага. Напярэдадні, ну безумоўна, там не афішаваў офіс, ну як на з банкаўскай, так з банкавай, так і офіс Ціхановскай, што візіт будзе, то бок не было такого там абвесткі ў тэлеграм-канале, мы у раніцай там ці вечарам у нядзелю выпраўляемся ў Кіеў. Як это нават у дачыненні да заходніх палітыкаў, усё па факце. Вот прыехаў, тады толькі даюць здымкі. Так і тут дзейнічалі. Ну але ўсё ж таки ведалі пэўныя, вот я асабіста ведаў, што ўсё ж таки гэта паездка будзе панядзелак, аўторак, ведаў яшчэ, скажем там, у суботу-нядзелю. І напярэдадні, і было так троху здзіўленне, конечно, что напярэдадні, думаю, напярэдадні паездкі Ціхановскай да Зеленскага Макрон патэлефанаваў Лукашэнку. Супадзенне. Як вы ацэнілі, я чытаў ваш, безумоўна, артыкул на позірку з гэтай нагоды, але хачу, каб вы свае думкі пра гэтае тэлефанаванне, яго как бы мэты і што стала нагодай, агучылі зараз у нас у эфіры. Ну, я хочу падкрэсліць, што Макрон перад гэтым званком Лукашэнку двойчы цягам 2 дзён кантактаваў з Зеленскім па відэасувязі. Спачатку там яны на 4, яшчэ там лідары Нямецчыны і Брытаніі разам з Макронам размаўлялі з украінскім прэзідэнтам, а ў дзень вось гэтага тэлефанавання яшчэ адзін сазвон быў паміж Зеленскім уже і Макронам. І таму, конечно, пасля таго не абавязкова ў выніку таго, але тут ўсё супадае, таму што і Зеленскі, і ягонае атачэнне, і вайсковыя украінскія пагражаюць Лукашэнку, папярэджваюць, каб ён не задумаў уцягвацца глыбей у агрэсію, б'юць у набат, і Макрон фактычна ён узяў тую самую ноту, таму што наколькі мы можам меркаваць па справаздачах афіцыйных з французскага боку, таму што беларускі бок, канешне, яны у прапагандысцкім ключы ўсё падаюць, маўляў, як паважаюць нашага бацьку, сам Макрон пазваніў, але і Елісейскі палац паведаміў пра тое, што Макрон завастрыў увагу на магчымых негатыўных наступствах, калі Лукашенко уцягнецца у вайну глыбей. І чаму Зеленскі мог, так бы мовіць, пас такі аддаць Макрону? Ну, тут свая логіка таксама ёсць, таму што Францыя, як і Брытанія, гэта дзве еўрапейскія ядравыя краіны, і таму Макрон, ён мае чым пагразіць, так бы мовіць. Вось прайшлі гэтыя манеўры расійска-беларускія, а болей дакладна расійскія, там Лукашенко з боку прыпёку быў, канешне, і ягоныя генералы, і зброя гэта расійская, толькі Лукашенко робіць выгляд, што ён мае нейкае дачыненне да гэтай зброі. Але факт тое, што вось
Францыя, як і Брытанія, мае ядерны арсенал, і таму Макрон, адказваць на гэтыя манеўры, мог сказаць, што глядзіце, у нас таксама ёсць чым улупіць, так што мала не здасца. І гэта не проста рыторыка магла быць з ягонага боку. Я згадваю, як у мінулым месяцы адно з польскіх выданняў паведаміла пра планы Парыжа і Варшавы правесці свае супольныя ядравыя манеўры з адпрацоўкай авіаудараў по России и Беларусі. Таму Макрон мог, ну гэта я конструюю, гэта моя спекуляция, але мог сказать, что мы уже у нас не толькі ёсць арсенал, але ёсць і пэўныя планы, пэўныя схемы, так что калі што, то ні ў які бункеры ты, маўляў, не схаваешься. Вось я думаю, такі быў месседж. Ну але Ігор Тышкевич раіць глядзець шырэй на гэтае тэлефанаванне, што магчыма яно ўсё ж таки как бы апроч вось безумоўна гэтых вот наўпроставых папярэджанняў мела на ўвазе, што ну там же ж вось Еўросаюз хоча неяк заканекціцца з Пуціным, пачаць размовы пра нейкія там мірны працэс і гэтак далей, але як это рабіць, хто першы патэлефануе, хто першы уб'ецца у гэтую справу, вот, а можа быть лепей пачаць, ну як Трамп некаторыя кажуць, праз Лукашенко, а не вот праз наўпрост Пуціну. Тут бачыце вы логіку у думцы Ігора? Ёсць такое магчымасць, што тут как бы ізноў выкарыстоўваюць Лукашенко як, я не ведаю, там перадатчыка. Так, я думаю, ёсць такая магчымасць, гэта працоўная версія, тым болей, што вось калі вяртацца да паведамлення Елісейскага палаца аб гэтых перамовах, то там першы пункт быў вось гэты, умоўна кажучы, пагроза Лукашенку, глядзі, не, так бы мовіць, а другі быў пункт, што Макрон сказаў, прапанаваў Лукашенку зрабіць пэўныя крокі для паляпшэння дачыненняў з еўрапейскім звязам. То бок не толькі пугу ён паказаў, але нейкі гіпатэтычны пернік. Тут, конечно, вялікае пытанне, на што здольны пайсці Лукашенко, і нейкіх цудаў тут чакаць не выпадае, але я ўжо неяк у вашым эфіры казаў, увосень, здаецца, у кастрычніку летась група беларускіх экспертаў, Артём Шрайбман і іншыя распрацавалі такую канцэпцыю абмежаванай дээскалацыі. Мала хто чытаў гэты дакумент. Ведаеце, у часткі апазіцыйнай публікі падыход такі: не читал, але осуджаю, так бы мовить. Ніяких там контактов с диктатором, а там разумные есть речи. И я б сказал нават, что поляки в пэўнай ступени читали там ці не читали гэтыя полісімейкеры, але яны фактично вось частковую деэскалацию досягнули у дачыненнях з Мінскам, потому что мы ведаем, нарэшце вызвалены Анджей Пачобут, знакавая, культавая для палякаў фігура, пакутнік, так бы мовіць, за польскасць. А палякі авансам, як мы разумеем цяпер у межах гэтай схемы пакетнага пагаднення, адкрылі два памежныя пераходы. І вось цяпер на сённяшні дзень мы ўжо чуем, што міністр замежных справаў Польшы Сікорскі кажа, што ёсць нейкі шанец на перазагрузку двухбаковых дачыненняў. Вось мы казалі пра магчымы там калійны транзіт. Увогуле польскі бізнес, ён жа традыцыйна меў вялікі інтарэс да Беларусі, вялікія былі кантакты эканамічныя і на прыватным узроўні і на болей высокім, на макраэканамічным узроўні паміж Польшай і Беларусю. І натуральна, што там таксама ёсць вялікія слаі грамадства, бізнесу, якія зацікаўлены ў канструктыўных дачыненнях. Таму вось нейкая размарозка адносін, гэта вось адштурхоўванне ад дна, і гэта магчыма нават і ў сённяшніх умовах, і гэта важна для беларусаў, таму што вось давайте ціснуць Лукашенку і гэтак далей. Але калі ціск ідзе, то вельмі цяжка, і калі палітыка ізаляцыі, вельмі цяжка якраз вось сепараваць, так бы мовіць, аддзяліць рэжым ад людзей. Таму што калі санкцыі, калі зачыняюцца гэтыя памежныя пераходы, калі там латышы кажуць, напрыклад, што мы ўвогуле аўтобусныя зносіны зараз спынім з Беларусі,
Беларусю, то хто цярпіць? Ну, Лукашенко ж не збіраўся ехаць гэтым аўтобусам. Гэта звычайныя беларусы. І замыкаць іх у дыктатуры, апускаць вось глухую гэту жалезную заслону, гэта палітыка недальнабачная і нават трошки крывадушная, я б так сказаў. Таму што з аднаго боку вось там паляпваюць па плячы беларускіх дэмакратычных лідараў, якія вы малайцы з вашым еўрапейскім выбарам, еўрапейскім вектарам. А беларусаў замыкаюць у дыктатуры. Дык зразумела, там секюрытызацыя і ўсё гэтак далей, але часта гэта мы бачым, што перагінаецца кі. Калі ўжо пачынаюць там літоўцы гэта літвінізму баяцца, давайте мы ўсё закрыем, не будзем пускаць гэтых беларусаў, бо захопяць Вільню. Гэта ўжо я трошки утрырую, але, канешне, і тут трэба ўлічваць, што гэтыя спецслужбы беларускія і расійскія падкідаюць якраз такія наратывы. Таму тут не трэба страчваць здароўе глузд і ўсё ж таки знаходзіць нейкі баланс паміж гэтай секюрытызацыяй і падтрымкай адкрытасці, мабільнасці беларусаў, падтрымкай іх імкнення у еўрапейскую сям'ю народаў, як патэтычна кажуць гэтыя брусельскія бюракраты. Згодны і ў дадзеным выпадку з вами найперш, а не з бюракратамі ці там, скажем, перастрахоўшчыкамі, дзе б яны не сядзелі. Усё ж таки, спадар Александр, наколькі вы лічыце магчымым, што нейкі такі перамоўны трэк еўрапейска-маскоўскі, у які будзе ўцягнута і Мінск, можа распачацца? Можа быць, там паралельна амерыканскаму трэку? Ну, ва ўсякім разе, Макрон, ён жа адметны тым, што ён і з Пуціным спрабуе давесці масты не вельмі удала, але магчыма, што Парыж таксама прыглядаецца да гэтага вось досведу амерыканскага. Калі Лукашенко на пачатку, гэта потым ужо там палітвязні, калі, а на пачатку ж яго разглядалі як нейкага такога знаўцу душы Пуціна, маўляў, што ён можа падказаць ключык, так бы мовіць, да сэрца Пуціна і гэтак далей. Цяпер я думаю, што ўжо амерыканцы выйшлі на іншыя нейкія найперш інтарэсы, але вось што тычыцца Парыжа, то я думаю, і не толькі Парыжа, у іншых еўрапейскіх сталіцах прыглядаюцца ўсё ж такі да гэта, назовем яго так, эксперыменту амерыканска, што з гэтага атрымаецца, і ці можна будзе неяк гэта адаптаваць і падобным чынам дзейнічаць таксама. Тут пакуль што, канешне, кропкі над «і» не расстаўлены, но гэта асобная тэма, таму што, вось глядзіце, Коул збіраўся ў Беларусь, але не прыехаў, то бок нешта пайшло не так. Таму гэтыя вынікі гэтага амерыканскага эксперыменту, ён разварочваецца, разгортваецца ў рэальным часе. Не факт, што ён такім бліскучым поспехам скончыцца, але тым не меней гэта можа таксама уяўляць цікавасць для Еўропы. Ну і таксама ж у Еўропе прыкідваюць, што рана ці позна гэта вайна скончыцца. Калі скончыцца вайна, то ўзнікне пытанне пра тое, што трэба скасоўваць большую частку санкцый, самыя ж такія моцныя яны якраз з удзелу ў агрэсіі былі ўведзены супраць Беларусі. І таму ўжо гэта будзе іншая рамка дачыненняў, і трэба будзе думаць пра іх размарозку. Таму зандаж ідзе, і, дарэчы, у лютым гэта пратачылася ў прэсу. У Мінску быў даволі высокі прадстаўнік МЗС Францыі, спадар Ракфёй, калі я не памыляюся. Быў нямецкі прадстаўнік высокага ўзроўню некалькі месяцаў таму. То бок зандаж ідзе. Сёння вось перад нашым эфірам я прачытаў, казырнуў гэтым намеснік міністра замежных спраў Беларусі Ігар Сакрэта, што, маўляў, за кулісамі ў нас ідзе інтэнсіўны абмен думкамі з еўрапейцамі. Таму пэўныя імпульсы тут ёсць. Ну, а што з гэта атрымаецца, пабачым, таму што тут зноў жа я хачу падкрэсліць, вайна гэта рэч непрадказальная. Вось здавалася яшчэ нейкі час таму, і Пуціну мусіць здавалася, што яшчэ трошкі гэта мяса кінуць на штурм і прарвем мы, пасыпецца украінскі фронт. А яны цяпер такую кіл-зону там кіламетраў на 20 стварылі, што ўсе гэтыя мабільныя групы нішчацца на падыходах, і загруз вельмі Путін. Таму і перспектывы нейкага замірэння, яны пакуль што, хоць яны не вельмі выразныя, але ўсё ж такі надзеі нейкія ўмацоўваюцца на гэта.
И спадар Александр, на завершэнне хотел бы яшчэ одну тэму закрануть. Яе мне учора подкінуў у нашым эфиры Аркадий Мошас, і чым как бы вельмі мяне, ну скажем, не напалохаў, але ну как бы непрыемныя ўражанні стварыліся ад думкі, что сапраўды такое можа быць. І мы, разважаючы про амерыканска-беларускі перамоўны трек і про тое, что з нейкай нагоды быў адкладзены візит Коўла у Мінска. Візит гэты быў анансаваны і самим Коўлам, і Лукашенко казаў про то, что вось хутка мы тут сустрэнемся, і Рыжанкоў про это гаварыў, апелюючы там 2-3 тыднямі. Прайшоў месяц з таго часу, зараз кажуць, что візит перанесены, а Моша скажа, что ён там можа быць нават і адменены, і ўсё таму, что Трамп страціў цікавасць да гэтых перамоваў, что яму ўжо абрыдла гэта ўсё, гэтымі кропелькамі нейкі гандаль, а яму трэба вялікая сделка, биг-дил, про якую ён адразу казаў, і таму цікавасці няма, і ён не выключыў сітуацыі, что перамовы увогуле гэтыя, ну, звёрнуты, прынамсі там часова, не часова, але вот такая сітуацыя. Як вы і да гэтай магчымасці і ўвогуле да сітуацыі з Коўлам, з яго непрыездам цяпер ставіце? Ну, наколькі я разумею, спадар Мошас просто сваю гіпотэзу выказвае, ён же не казаў, што ў яго нейкая інсайдерская інфармацыя. Я таксама магу выказаць сваю гіпотэзу, трошки паспекуляваць на гэтую тэму, не маючы інсайдаў. Мне здаецца, што Коул прыедзе, калі коротка. Просто за кулісамі гэтых перамоваў узніклі, відаць, пэўныя цяжкасці, і я магу прыблізна ўявіць, якія. Нагадаю, што ў сакавіку, калі была вялікая група палітвязняў вызвалена, Коул тады ўпершыню загаварыў, што вось гэта ненармальная сітуацыя, калі мы адных вызваляем, а рэжым там улады саджаюць новых. То бок ён паставіў пытанне пра, ну, калі не спынення, то ў всякім разе пра нейкае змяншэнне, улагоджванне гэтых рэпрэсій. Я думаю, што гэта вось задачка для Мінска няпростая. Спыніць гэты канвеер псіхалагічна нават цяжка Лукашэнку. Гэта адзін момант. Потым з падачы беларускіх дэмакратычных сіл амерыканцы пачалі ставіць пытанне пра тое, каб не выштурхоўвалі ўсіх людзей гвалтоўна за мяжу, каб у іх было права выбару. Ставілі пытанне пра тое, што нельга, калі ўжо дэпартуеце, то давайте пашпарты, не здзекуйцеся над людзьмі, а так у мяшку без дакументаў, у мяшку на галаве прывозяць да гэтай мяжы і выштурхоўваюць, і чалавек тады як сляпое кацяня там не ведае, што рабіць. Так што вось гэтыя пытанні, вось гэтыя задачкі, магчыма, падкінуты Мінску, і Лукашенко разважае. З іншага боку, і сам Лукашенко баіцца прадзешавіць. Ён думае, што я вось выпушчу гэтых палітвязняў, знакавых ужо і так збольшага выпусціў, хоць усе палітвязні каштоўныя ў сэнсе, што жыццё, свабода, усіх маюць вялікае значэнне, і тут можа некарэктна нават параўноўваць, але ж Лукашенко, ён яго цэннік, так бы мовіць, на кожнага свой, ён прыкідвае, колькі за каго, колькі там за нобелеўскага лаўрэата, колькі яшчэ за кагосьці можна ўзяць і гэтак далей. І вось ён думае, што я гэты тавар вялікімі ўжо партыямі выпускаю, а што наўзамен? Амерыканцы збольшага свае санкцыі ўжо знялі, галоўныя там на калій, на Белавія, а толку? Я ж гэты калій не магу экспартаваць выгадным маршрутам. І, напэўна, вось мы ўжо гэтую тэму закраналі, Лукашенко таксама на амерыканцаў, ну, не цісне, можа, а цярэбіць іх, што ну, давайте, вы ж там абяцалі, што вы, няўжо вы гэтых літоўцаў не можаце неяк, як ён кажа, нахіліць. Нейкія літоўцы, вы ж вялікая дзяржава і ўсё такое. І не выпадкова ж менавіта цяпер стала вядома пра гэтыя 3 лісты з дзярждэпу. Гэта я адчуваю, што з падачы Лукашэнкі вось такім чынам пайшло, і цяпер, магчыма, прабуксоўка менавіта ў тым, што Вашынгтон спрабуе неяк прабіць вось гэтае пытанне транзіту беларускага калію. Ці праз Вільню, ці праз Польшчу,
ці праз Украіну, а можа і праз Латвію. Так што я думаю, што гэта ўсё ж такія працоўныя, так бы мовіць, моманты, таму што Трамп, ён, я думаю, сам надта не пераймаецца гэтым пытаннем, ён яго на аутсорс, так бы мовіць, аддаў. Коул, гэта яго давераная асоба, у Коула мандат недзе праз некалькі месяцаў сканчаецца, ён зацікаўлены сваю місію выканаць. Так што ён будзе ўсё ж такі весці да гэтай вялікай угоды. Ну і Лукашенко не аднойчы казаў таксама, што ён у гэтай вялікай угодзе зацікаўлены. Таму, калі казаць цынічна, то тут цана пытання, я думаю, вакол гэта бакі вядуць некія напружаныя перамовы. Так што будзем чакаць Коула і вызвалення новай групы палітвязняў. На заканчэнне, спадар Александр, просто вот только что тут прочитал такую навіну, и она кладется аккурат таки на тое, что вы сказали, пригадавши, что Минск уже наведывали высокого ўзроўню дыпламаты як Франции, так и Нямецчыны. С одного боку мы чуем экспертов, палітолагаў, якія кажуць про тое, что Европа моцна стаіць за свае прынцыпы, что яна ни на якае там перамовы с Лукашенком не пойдзе на сёння прынамсі. Ось, з другого боку мы бачым і вот гэтыя візіты, і вот, да прыкладу, інфармацыя про тое, что 26 траўня у Міністэрстве адукацыі Беларусі прайшла сустрэча з італьянскай дэлегацыяй, якая прыехала дзеля того, каб прамацаць магчымасці для аднаўленню двухбаковага супрацоўніцтва у гуманітарнай галіне, у адукацыйнай сферы. Плюс мы бачым сітуацыю са спартоўцамі, дзе ўжо там федэрацыі адмяняюць гэты сваю забарону на ўдзел беларускіх спартоўцаў пад сваім сцягам, пад лукашэнкаўскім гімнам і гэтак далей. То бок працэсы ідуць. Так каму верыць? Давайте вот вы як трэцейскі суддзя, як самы дасведчаны наш аналітык, скажаце, ўсё ж таки не пойдзе Европа, ці факты сведчаць про тое, што яна паступова, але ідзе у накірунку да размовы з Лукашэнкам, да нейкай там перамоўнага нейкага працэсу і паразумення? Ну, зноў жа паўтару, що залежыць ад сюжэту вайны ва Ўкраіне. Пакуль гэта вайна не скончыцца нейкім перамір'ем, пра здыманне еўрапейскіх санкцый гаворкі не ідзе. Могуць быць нейкія хітрыя хады кшталту, што амерыканцы свае лейблы будуць налепліваць на беларускі калій. Але гэта такое прыватнае рашэнне. Ну, плюс тут трэба яшчэ адзначыць, што брусельская бюракратыя, яна вельмі непаваротлівая. Зручней вось праштамповваць такія ж рашэнні, якія там учора, заўчора прымаліся таму там 20-й, 120-й пакет санкцый, наколькі яны дзейнічаюць, цяжка сказаць, але так прасцей. І тым не меней так, тут пакрысе ўжо, вось мы пра гэта казалі, што ідзе зандаж глебы, таму што ёсць спадзеў, што вайна рана ці позна скончыцца, і трэба будзе... Нават з Савецкім Саюзам была палітыка мірнага суіснавання і палітыка разрадкі, і можна сабе ўявіць, што нейкае новае выданне падобнай палітыкі таксама будзе мець месца. Як кажуць, кепскі мір лепей добрай сваркі, тым болей лепей, чым крывапралітная вайна. Што тычыцца, вось вы згадалі канкрэтна, знялі бан са спартоўцаў, і у сферы адукацыі з'яўляюцца кантакты. Калі коратка, без нюансаў, я мяркую, што гэта станоўчыя працэсы, таму што ўсё, што тычыцца гуманітарнай сферы, кантактаў жывых паміж людзьмі, гэта плюс. Хай беларускія гэтыя адукацыйныя дзеячы трохі паглядзяць, наколькі у Еўропе іншыя падыходы, можа і ў беларускай адукацыі будзе трохі меней, гэта, прабачце за выраз, дэбілізму сённяшняга. Цалкам з вами згодны, вот, але что-то слаба верыцца, што сапраўды яго гэтага, цытую класіка, дэбілізма стане меней з таго там боку. Ну, кропля камень точыць. Кропля дэбіл вылечвае, да? Ну, добра, будем спадзявацца на гэта. Дзякуй вялікі, я нагадаю, што з намі ў эфіры быў палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк» Александр Класкоўскі. Подписывайтесь усе на телеграм-канал спадара Александра.
Александра, спасылочка ёсць у нас у апісанні гэтага стрыма. Чытайце яго артыкулы на Позірку, таксама можна у тэлеграм-канале, ну ці праз сайт. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарады. І калі у вас ёсць такая магчымасць, падтрымайце сям'ю Александра Меленкевича. Дзякуй вялікі ўсім, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве Беларусь.